прысвяцілі свой час гэтаму пытанню. Так, секунду. Что датычыцца праўнай камісіі. Я прапаную создаць, каб гэта была камісія, якая будзе атрымліваць запыты ад беларусаў, якія знаходзяцца і ў Беларусі, і за межамі па пытаннях, як можна палепшыць іх правовы статус. Правовы статус, які можна палепшыць дакладна не ў Беларусі, а ў іншых краінах, дзе беларусы пражываюць, пражывалі ці будуць пражываць. Гэта прадугледжвае сабой звароты у заканадаўчыя органы гэтых краін, гэта прадугледжвае сабой звароты у рэгулятары гэтых краін для таго, каб палепшыць дзейнічае заканадаўства, ці для таго, каб атрымаць нейкае талкаванне, якое будзе з той мэтай, каб мы пазбавіліся нейкіх, напрыклад, дыскрымінацыйных практыкаў, ці, напрыклад, каб мы атрымалі талкаванне, якое будзе пазбаўляць прабелаў у заканадаўстве і такім чынам палепшыць правовое становішча беларусаў. Вядома, мы не плануем займацца усімі пытаннямі, таму што нашы магчымасці абмежаваныя. Будзем вымушаны адбіраць тыя пытанні, якія закранаюць найбольшую колькасць беларусаў. І у гэтым напрамку планую працаваць я. Таксама выразілі згоду на ўдзел Алесь Михалевич з фракцыі «Латушка и рух за свободу», Вольга Карпушонак, Ліза Пракопчык. Таму, калі ёсць у каго якія-небудзь пытанні, прапановы, я буду рад вам нешта адказаць зараз. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі, Міша. Гэта была супер хуткая прэзентацыя. Дзякуй табе вялікі. Першая рука у нас ад спадарні Стасі, калі ласка, спадарні віцэ-спікерка. Дзякуй вялікі. Михаил, я толькі хацела звярнуць увагу, што я так разумею, у вас прадстаўнікі ад 3 спісаў пакуль што толькі, так? І патрэбна па статуце, каб было з 4 спісаў прадстаўнікі, каб мы маглі вынесці пытанне на галасаванне. Таму тут, магчыма, добрая нагода, каб звярнуцца да калег, каб хтосьці яшчэ далучыўся. Мне вчора вечером обещал, что уже 4 человека. Мария Ефимова подтвердила. Пробачьте, Мария, забылся я вас упомянуть. Я думаю, может, нечто изменилось, я молчу. Абсолютно так, ничего. А кто подразумевается, что будет наместником кіраўніка? Міша, да цябе пытанне. Кіраўнік, я так разумею, ты, а намеснік кіраўніка? Слухайце, мы пакуль што так не памятаю, каб абмяркоўвалі пытанне, але я думаю, што для мяне было б добра, калі б гэта Ольга Карпушонак згадзілася б на такую пасаду. Ольга, скажете пару слов? Да, я согласна, я и сама хотела свою кандидатуру выдвинуть, поэтому да. Может, калі нехта не ведае ваш досвед, может, вы расскажете трохи пару слов абсолютно. Дякую. Хорошо. Меня зовут Ольга Карпушонок, я состою в фракции «Хватит бояться». У меня есть высшее юридическое образование, заканчивала БГУ юридический факультет. Опыт работы юристом более 10 лет в Беларуси, из них 5 лет в адвокатуре. В 2020 году в связи с активным участием в защите политических заключенных, в участии в видеообращении, которое мы выпустили в защиту наших задержанных коллег, я была лишена лицензии. После этого переехала в Украину, тут продолжила свою юридическую деятельность.
в том числе занималась и сейчас занимаюсь помощью белорусам, которые сталкиваются здесь с огромным количеством юридических проблем. Поэтому я, как никто другой, хорошо знаю, какие проблемы есть у белорусов в эмиграции. Однако этим я занималась в основном в индивидуальном порядке, и в правовой комиссии я хочу, чтобы это было более на системном уровне. В принципе, все. Дякую вялікі. Може бути, у когось ще є питання до правової комісії? Міша, тоді у мене буде питання таке. Ти казав, що можна буде паляпшаць правовы статус людзей, беларусаў у краінах пражывання, але ты сказаў, што можна будзе рабіць звароты і з Беларусі у тым ліку. Што гэта значыць? Гэта значыць, што гэта супрацоўніцтва з тымі, хто займаецца эвакуацыяй, напрыклад, і гэта праца з тымі людзьмі, якія толькі плануюць выехаць з Беларусі. Вось, аб чым гэта было, гэтая частка прэзентацыі? Ну, самы просты прыклад гэта той, што для беларусаў актуальна зараз, это пытанне атрымання візаў, пытанне хуткасці праходу мяжы. Ужо зараз вяртаецца шмат людзей, якія знаходзяцца унутры Беларусі. Гэта пытанне можа быць вырашана заканадаўчымі органамі ці рэгулятарамі там Польшы, Літвы, напрыклад, і гэта наўпрост закранае правы людзей, якія жывуць у Беларусі. Вядома, мы не маем права і не абавязаны публічыць персанальныя дадзеныя тых людзей, якія да нам звяртаюцца, але мне здаецца, якраз такое пытанне, па якім каардынацыйная рада можа выпрацаваць свае прапановы, направіць зварот у Сейм ці ў пагранічную службу, ці яшчэ некуды. Дякую вялікі за гэты адказ. Стася, у цябе яшчэ пытанне? Дякую вялікі. Я б хацела спытаць наконт зваротнай сувязі, ці якім чынам вы збіраецеся атрымліваць звароты, так? Ці гэта праз агульную, ці праз сайт КР, праз агульную сістэму зваротаў, праз бот, ці вы плануеце, можа, гэта пытанне, магчыма, не толькі да вас, а да ўсіх камісіяў, таму што я часта чую, што мы будзем працаваць са зваротамі, і я хацела б, каб мы ў Коардынацыйнай радзе прагаварылі ўвогуле механізм вось гэтага атрымання гэтых зваротаў, ці гэта проста ваши нейкія прыватныя кантакты, ваши прыватныя соцсеткі, і проста праз тое, што людзі вас ведаюць, да вас звяртаюцца, вы прыводзіце гэтыя кейсы ў КР, ці мы мусім неяк дакладна акрэсліць механізм, як трапляюць запыты, ці трэба ствараць нейкія дадатковыя кантакты, размяшчаць іх на сайце? Ну, дагэтуль звярталіся да мяне па маіх кантактах. Я думаю, што гэта пытанне яшчэ можна у далейшым у працы камісіі абмеркаваць і неяк выпрацаваць механізм. Можна, напрыклад, размесціць дадатковы кантакт у соцсетках Коордынацыйнай рады. Мне здаецца, больш за ўсё людзей шукаюць менавіта там, калі шукаюць, як звярнуцца ў Коордынацыйную раду. Дякую, Михась. Я тут прокомментую, что у нас у кожной фракции на сайте есть особная такая сторонка, где можно будет разместить как раз таки фракции и у комиссии. Так само у кожной комиссии на таким же, такого кшталту, як и сторонка об фракциях, так само будет своя такая сторонка об дзейнасці, там будзе рэгламент, там будзе тое, чым займаецца тая ці іншая камісія, а таксама кантакты. Яшчэ вельмі добры інструмент, які мы абмяркоўвалі з распрацоўшчыкам нашага сайта, гэта тое, што наша агульная форма зваротнай сувязі, яна будзе наступным чынам працаваць. Можна будзе выбраць, да каго менавіта звяртаецца беларус ці беларуска, так, і можна будзе выбраць, ці то гэта камісія, ці то нейкая фракцыя, ці то спікер, альбо сакратарыят, альбо проста агульны зварот. Таму над гэтым мы яшчэ працуем. Дзякуй вялікі, гэта вельмі добрае пытанне, добра, што мы зараз яго ўзнялі. Можа быць, у кагосьці яшчэ ёсць пытанні да Мішы?
Дзякуй. Няма пытанняў. Добрая прапанова, Міша. Дзякуй вялікі. Тады, калі ласка, тое, што направілі ў сакратарыят, трэба будзе, каб размясцілі прапанову, а потым мы, канешне, прагаласуем, калі там будзе ўсё у заяўцы упісана так, як патрабуе рэгламент па камісіях, а таксама статут. Дзякуй вялікі. Тады наступнае пытанне ў нас ад спадарні Лізы Пракопчык, моладзевы наступ, калі ласка. Я думаю, што будзе слушная прапанова ад нашай моладзі. Калі ласка. Так, добрый дзень усім. Я не думаю, што гэта будзе таксама доўга, таму у нас сёння будзе добрае кароткае паседжанне. Што мы заўважылі, пакуль абмяркоўвалі адкрыццё нашых вынікаў для галасаванняў? Насамрэч, гэта пытанне мы ўжо даволі даўно, можа месяц ужо абмяркоўваем, як нам адкрыць галасаванне. І мы думалі, увогуле можа зрабіць нейкае асобнае галасаванне наконт таго, ці адкрываем, ці не адкрываем вынікі. Але калі паважаныя дэлегаты і дэлегаткі адкроюць статут, то у нас ёсць пункт 4.1.7, дзе напісана, што галасаванне агульнага паседжання Координацыйнай рады адбываецца ў адкрытым фармаце. Галасаванне праводзіцца цягам 24 гадзін, альбо ў выключных выпадках па пранове нарады фракцыі тэрмін галасавання можа быць скарочаны. Вынікі галасавання агучваюцца спікерам. І гэтак далей. Вынікі галасавання публікуюцца сакратарыятам Координацыйнай рады не пазней за 24 гадзіны пасля завяршэння галасавання. Прапанова у сувязі з гэтым наступная, што нам трэба не проста пачаць посціць тыя вынікі галасаванняў, якія ўжо прайшлі, а трэба апублічыць вынікі галасаванняў, якія ўжо адбыліся ў трэцім скліканні Координацыйнай рады, ці хоць бы атрымліваецца з прыняцця статута Координацыйнай рады. На гэтым, напэўна, ўсё. Можа, ёсць да мяне нейкае пытанне, ці нехта, хто катэгарычна супраць, таму што я памятаю, што былі такія непаразуменні з тым, каб посціць скриншоты ці нешта такое, таму што людзі вельмі клапаціліся пра свае тэлеграм-аккаунты, гатовыя абмяркоўваць любыя спосабы публікацыі гэтага контенту, так мовіць, з вынікамі галасаванняў. Але я думаю, што нам няма чаго хавацца. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Ліза. Першая рука была ў спадара Александра Клачко. Калі ласка. Я цалкам падтрымліваю гэту прапанову, вельмі слушная прапанова. Я лічу, што калі мы прымаем рашэнні нейкія, галасуем, гэта вось мера павысіць нашу адказнасць, публічнасць павысіць нашу адказнасць за прынятае намі рашэнне, прагаласаваць за той ці іншы пункт. Дзякуй. Дзякуй, Александр, за каментар. Стася, калі ласка, твая рука была наступная. Дзякуй вялікі. Я таксама лічу, што гэта слушная прапанова. Тут таксама пастае пытанне тэхнічных рашэнняў. Ёсць больш марудныя рашэнні, калі мы ўручную перапісваем нейкія табліцы, заносім на сайт. На сённяшні дзень няма механізму выцягвання гэтай інфармацыі, і гэта таксама не будзе вельмі празрыста. У нас вельмі шмат людзей дагэтуль не падпісаны сваімі імёнамі, што, дарэчы, таксама скриншоты не вырашае, так? Бо мы скриншотім і невядома, хто як галасаваў. То бок, тут трэба пашукаць добрае выйсце, як гэта тэхнічна рабіць. Была прапанова такая самая, памятаю, перапосты рабіць ужо спыненых галасаванняў у адкрыты тэлеграм. І тут пытанне так, што, там, я, напрыклад, магу змяніць свой нікнейм на Андрэй Егораў і высветліцца, што я галасавала там, а будзе выглядаць, што гэта не я, так? То бок, каб сапраўды зафіксіць, хто я галасаваў, трэба, каб сакратарыят уручную пераносіў гэту інфармацыю. Гэта праца вельмі часаахлонная. Нагадваю, што на сённяшні дзень у нас валанцёры толькі ў сакратарыяце, і, магчыма, мы такую магчымасць можам абмяркоўваць ужо пасля таго, як мы знойдзем фінансаванне на працу пратакола.
Я могу адказаць? Можа, з кароткай прапановай? Калі Дзякуй. ласка, калі ласка. Ну, просто адзінае выйсце, якое я бачу, так, гэта скриншоты. Сакратарыят можа падпісаць усіх дэлегатаў, дэлегатак сваімі імёнамі, можна нават дадаць, не ведаю, прыналежнасць да той ці іншай фракцыі і выкладаць ужо ў такім выглядзе, так, не проста нікнеймы, якія стандартныя ў людзей стаяць у тэлеграме. Напэўна, я згодная з тым, што ўсе астатнія рашэнні пакуль вельмі часаёмкія. І калі мы кажам пра працу валантэраў, то, напэўна, гэта не лепшае, куды мы можам яе вытраціць, але вось проста падпісаць з аккаунту сакратарыята ўсіх сваімі імёнамі і посціць такім чынам скриншоты, напэўна, не самы прыгожы варыянт, але самы просты, і ўсе, хто хочуць даведацца, як было прагаласавана за тое ці іншае рашэнне, могуць гэта даведацца. Ну так, і такім чынам мы не палім нікнеймы. Так, так. Дзякуй вялікі. Ці нас слухаў Іван Краўцоў або хтосьці з сакратарыята? Я так разумею, што служба пратакола то дакладна, але, можа быць, калі ласка, запішыце гэта. Да, только, возможно, тогда проще текстом, потому что я думаю, что трудоемкость подписывания имен на скриншоте, она даже выше, чем просто... Иван, можно подписать не на скриншоте, а одразу аккаунты подписать своими именами, и ты уже скриншотишь выники. Додал контакт. ну я понял, секретаря. Да, Так. да, логично, отлично, хорошая идея, супер. Так, супер. Дзякуй Богу, мы ў гэтым разабраліся, бо ўжо столькі вы гэта абмяркоўвалі. Дзякуй вялікі. Так, наступная рука была ў Артёма Брухана, але я бачу, што ён кудысьці збег. І наступная рука у нас у Марго Ворыхавай. Ці нас чуваць, Артёму? Я не збег, я просто ўжо Стася гэтае пытанне падняла, таму не хвалявацца. Але падтрымліваю, добрая прапанова. І я падтрымліваю. Калі ласка, спадарыня Маргарыта. Дякую шчыра. У такім фармаце жывой дыскусіі таксама разважаю вось тут і зараз на месцы. Як вам такая прапанова перанесці галасаванне з тэлеграму на нейкую платформу, якая б дазваляла тэхнічна усе гэтыя результаты кантраляваць там з імёнамі, з верыфікацыяй, з email-ами і іншым, каб мець там нейкую спасылку, па якой можна перайсці там ці вынікі з усімі імёнамі, якія можна паглядзець у жывым часе. Я не ведаю нейкай такой дакладнай платформы, але можна пашукаць, мне здаецца, гэта такое адно з рашэнняў, якое магло б пасадзейнічаць гэтаму. Дзякуй вялікі, Маргарыта. Ведаеце, мы гэта ўжо абмяркоўвалі са спадарняй віцэ-спікеркай і са спадаром Паўлам Ліберам. Таксама мы думалі аб тым, як інтэграваць некаторыя функцыяналы, магчымасці платформы «Новая Беларусь» на новы сайт. Зараз гэта ўсё ў працэсе. Разумееце, што таксама тут і той фактар, што лета, і ў нас валанцёры. Таму так, мы думаем, што будзе нейкі такі такая асобная галінка, дзе можна будзе зрабіць з часам ужо галасаванне з вынікамі, абмеркаваннямі, а таксама такімі грамадскімі абмеркаваннямі найбольш цікавых дакументаў. Таму праца гэтая ідзе. Дзякуй вялікі. Але пакуль што, я думаю, вось гэта самае простае рашэнне, якое прапанавала спадарыня Елізавета. Думаю, што мы яго можам хоць зараз прымяніць. Дзякуй. У каго яшчэ ёсць пытанні да спадарыні Елізаветы, ці можа нейкія прапановы, як нам правільна трэба агучваць рэзультаты галасаванняў? Добра, па гэтым пытанні няма ў нас больш каментароў, таму, калі ласка, у нас якраз трэцяе пытанне, гэта прапановы да медыа-групы каардынацыйнай рады, і ініцыятар у нас менавіта вось спадарыня Маргарыта, калі ласка. Дякую шчыра, Маргарыта Ворыхава, фракцыя «Моладзь 12». І гэта такі фармальна-нефармальны зварот да медыа-групы за нейкімі прапановамі, якія мы таксама абмяркоўвалі ў нашай фракцыі, каб палепшыць нашу рэпрэзентацыю ў медыйнай прасторы, там не толькі ў нашых каналах YouTube, але ў цэлым у агульным ва ўсіх нашых каналах, таму гэта такі заклікаюць да абмеркавання, скажем так. Ну і перш за ўсё хацела б падзякаваць нашай медыа-групе за працу, за такую валанцёрскую адданасць, таму што вы, калі вы здесь ёсць, рэпрэзентуеце каардынацыйную раду ў медыа-прасторы за менавіта свой рэсурс, са сваёй ініцыятывы, таму дзякую вам шчыра. І на мой погляд, гэта такая вельмі шчыльная, вельмі важная для нас праца, таму што рэпрэзентацыя КР у Ютубе, на тых стрымах, якія мы робім на нашым медыа-канале, гэта такая
такі вельмі зручны інструмент камунікацыі паміж каардынацыйнай радай і грамадствам, таму лічу, што гэты інструмент таксама вельмі важна нам захоўваць, паважаць і рабіць яго лепей і лепей. І таксама адзначу, што вось роля нашай медыагрупы ў гэтым менавіта вельмі важная, таму што вы дакументуеце таксама гісторыю становішча нашага інстытуту дэмакратыі, таму дзякую вам шчырайшэй за гэта. Я, калі разважала на тым, якія прапановы ўнесці, таксама вывучала прыклады з розных краін, як парламенты іншых дэмакратычных стран вядуць свае там медыаканалы, сваю YouTube-рэпрэзентацыю, таксама і Рады Еўропы, і парламенты нацыянальныя. І вось прапаную такую мадэль, якую выкарыстоўвае парламент Великабрытаніі, так? Яны ўжываюць такую мадэль яснай, празрыстай, прафесійнай рэпрэзентацыі асвятлення дэбатаў, асвятлення дыскусій, якія адбываюцца на іх паседжаннях, таксама заявы дэпутатаў і паседжанні розных камітэтаў. То бок яны асвятляюць больш такую ўнутраную працу і робяць такія брыфінгі пасля паседжання, каб асвятляць менавіта дыскусіі, якія адбываюцца у межах іх парламенту. Я прапаную нам такую ж схему адаптаваць для сябе, каб рабіць нашу медыарэпрэзентацыю больш датычнай да менавіта той працы, якую мы робім зараз, што мы абмяркоўваем зараз, таму што не ўсіх таксама ёсць час праглядваць эти нашы эфір-трансляцыі ў YouTube. І мне падаецца, што вось такі падход дапаможа нам стварыць больш даверу з грамадствам таксама і забяспечыць, што грамадства будзе больш інфармаваным аб тым, якая праца праходзіць, адбываецца ў КР, і як гэта дыскусія адбываецца таксама. Таму вось гэта першы з прапаноў. Таксама хочацца структураваць нашы відэа больш вакол дзейнасці каардынацыйнай рады, то бок якія рашэнні мы прымаем, як будуюцца нашы працэсы, як адбываецца ўнутраная камунікацыя паміж дэлегатамі і дэлегаткамі, якія абмеркаванні нас вядуцца ў чатах, каб больш адлюстроўваць менавіта нашу працу ўнутры структуры паміж дэлегатамі і дэлегаткамі КР унутры КР. І я таксама я з беларускай успрымаю гэта як такі інструмент для адукацыі нашага грамадства і прапаную выкарыстоўваць нашу пляцоўку YouTube, каб не толькі асвятляць працу ўнутры каардынацыйнай рады, але і інфармаваць і адукоўваць грамадства пра тое, што такое дэмакратычныя інстытуты, як яны працуюць, як працуюць працэсы прыняцця рашэнняў, і распавядаць пра розныя аспекты дзейнасці, каб больш людзей маглі больш інфармавана ўключацца ў нашыя абмеркаванні. Па-трэцяе, хочацца прапанаваць таксама больш шчыльна выкарыстоўваць тыя інструменты, якія нам зараз дасяжны, то бок мы праводзім усе трансляцыі ў эфір YouTube, усім таксама прывітанне нас зараз глядзіць, і больш выкарыстоўваць інструмент каментавання, то бок нам пакідаюць там нейкія рэмаркі ў каментарах, і я прапаную таксама іх больш выкарыстоўваць у нашых медыаматэрыялах, больш да іх звяртацца, каб таксама ствараць такое адчуванне менавіта удзелу грамадскай нашай супольнасці у дзейнасці КР, каб яны таксама адчувалі гэтую зваротную сувязь. Прапаную адзін з такіх фарматаў, гэта такія адказы на пытанні, можа, нейкія, якія ўсплывалі ў каментарах, каб рабіць такія асобныя ролікі, якія менавіта акрэслівалі тыя пытанні, якія нам дасылаюць у каментары. Так, па-чацвёртае, нам хацелася больш бачыць такой мадэрацыі і рэдактарскага кантролю і забяспечыць, каб усе нашы відэа былі такімі дакладнымі, адпавядалі стандартам нейтральнасці, і гэта можа быць такое таксама вось зараз такой асновай будавання нейкага рэгламенту працы ў медыапрасторы, каб забяспечыць, што ўсе нашы погляды рэпрэзентуюцца ў аднолькавай такой нейтральнай прасторы, каб гэта быў сапраўдны такі парламенцкі канал. Вось. І апошні з прапаноў гэта перавесці наш канал на беларускую мову, таму што мы яе абралі асноўнай мовай камунікацыі, таму заклікаю нас таксама выкарыстоўваць яе ў нашых роліках у YouTube. Ну і завяршу гэта ўсё тым, што падзякую вам яшчэ раз за працу і ўсім, хто працуе дзеля
нашай дэмакратычнай структуры Координацыйнай рады. Дзякуй вам шчыра за ўсё, за ўвесь той рэсурс, які вы ўкладаеце ў працу. Дзякуй шчыра, жыве Беларусь. Дякую вялікі, Маргарыта, жыве вечна. Калі ласка, я бачу, што адразу хоча адказаць Арцём Шапараў. Калі ласка, адрэагуй. Спасибо огромное за доброе слово о нашей работе и работе нашей команды. Мы примем во внимание все ваши пропановы, обязательно постараемся реализовать все то, что вы предложили. Также хотел бы заметить, что мы используем некоторые из ваших предложений уже на нашем канале Всеобщем Координационного совета и уже общаемся со зрителями. Также нам поступает очень много обратной связи от наших зрителей, как в комментариях YouTube, так и за пределами комментариев. К сожалению, видео, которые нам присылают наши белорусы, мы не можем распространять, но спикер, допустим, видела подобные видеозаписи, которые белорусы нам присылают, очень сильно благодарят и говорят о том, что канал ожил, ну и так далее и тому подобное. Поэтому спасибо за ваши пропановы. Но мы стараемся их реализовывать, и вот с комментариями мы уже работаем. В прошлом выпуске, в позапрошлом выпуске мы собирали комментарии наших зрителей и их транслировали. Мы будем, естественно, стараться больше с этим работать, но сейчас у нас сложная ситуация техническая, потому что мы работаем на волонтерских. Чтобы вы понимали, мы стараемся, насколько это возможно, и редакторскую политику также стараемся выбирать нейтрально. Спасибо большое. Дякую вялікі, Арцём. Так, у нас яшчэ рука была ад спадарні Стасі. Калі ласка. Дзякуй вялікі. Ну, я збольшага згодная з тым, што Марго прапановвае. Мы таксама гэта абмяркоўвалі раней. Я тут хацела звярнуць увагу, калі Марго распавядала пра прыклад YouTube-канала брытанскага парламента, таксама закранула тое, што ў іх ёсць асобныя трансляцыі працы камітэтаў. І ў мяне была б такая прапанова, каб камісіі разгледзелі магчымасць, таму што ўсё ж такі на агульных паседжаннях звычайна мы абмяркоўваем нейкія такія альбо нашу агульную працу, альбо нейкія вельмі маштабныя рэчы, дзе мы проста шукаем нашыя пазіцыі, так? А асноўная праца і тое, што цікавіць насамрэч грамадства, нашыя сапраўдныя вынікі, гэта ўсё адбываецца ўнутры камісій. І таму я прапаноўваю ўсім камісіям разгледзець магчымасць раз на месяц праводзіць адкрытае паседжанне сваіх камісій, для таго, каб таксама людзі маглі назіраць за ўнутранай працай камісій. Дякую вялікі. Так і ёсць. Насамрэч, я вось адразу хочу сказаць, можа быць, і Арцём зараз трымае руку, каб гэта сказаць, што кожны раз ён пытаецца перад каждым роликам: калі ласка, раскажыце мне вынікі вашай працы, вашай фракцыі, вашай камісіі, чым вы зараз займаецеся. Ну, не так шмат у нас зараз ёсць ахвотнікаў на тое, каб аб гэтым расказаць. Можа быць, гэта таму, што я так думаю, што камісіі толькі-толькі пачалі сваю працу, таму, можа быць, яшчэ такіх результатаў, аб якіх хочацца сказаць, яшчэ няма. І іншая справа, што насамрэч зараз, як ёсць, зараз апошнія тыдні лета, у людзей дзеці, можа быць, збіраюцца ў школу. Я разумею гэта вельмі добра, таму што сама мама 2 дзяцей. Калі ласка, Арцём, ты трымаеш руку, яшчэ нешта хочаш дадаць? Ці забыўся Нет, пока нет, немного позже. Так, і таксама там была вельмі добрая ідэя у Маргарыты. Я таксама неаднойчы казала аб гэтым, што мы павінны ўвесці такую практыку, нешта накшталт парламенцкага часу, так, парламенцкай гадзінкі, калі мы адказваем на пытанні нашых гледачоў, выбаршчыкаў, каментатараў. Гэта значыць, што
тут мы павінны проста выбраць нейкі правільны фармат, ці гэта мы будзем рабіць падчас агульных пасяджэнняў і накіроўваць загадзя нейкія пытанні ў адпаведныя камісіі, фракцыі да асобных дэлегатаў, альбо гэта рабіць потым гэта вось так рабіць такую нарэзку і даваць у ролик, альбо гэта рабіць сіламі нашай медыа-групы, каб яны такія каментары збіралі асобна і потым рабілі нейкі ролик. Таму вось над такім фарматам я проста прапаную падумаць медыа-групе, як гэта будзе лепш выглядаць у тым ліку у медыа-прасторы на нашых каналах. Дзякуй вялікі. У кагосьці, можа быць, ёсць што дадаць па гэтым пытанні? Нейкія прапановы? Дзякуй вялікі. Бачу, што прапановаў па гэтым пытанні няма. І перад тым, як сказаць, што наш парадак дня на сёння вычарпаны, я прапаную ўсё ж такі адкрыты мікрафон. Можа быць, у кагосьці па іншых пытаннях ёсць прапановы, заўвагі, пытанні. Бачу руку Артёма Шапарова. Калі ласка. Я хотел бы еще раз всех поблагодарить за особое внимание к медиакоманде. Значит, мы все-таки выполняем неплохо свою работу, что нас видят и слышат. По поводу дебатов я упустил момент. Обязательно дебаты будут. Вот правильно спикер сказала, что сейчас очень мало контактных делегатов. Спасибо большое молодежному движению, которое откликнулось на мою просьбу. Вот, поговорить о себе мы обязательно сделаем. А так, в общем-то, существует стандартная проблема, с которой мы готовились столкнуться, отсутствие коммуникации. У нас есть определенные заготовленные видео, немного позже мы будем знакомить всех с делегатами. У нас уже есть около 5 делегатов, которых мы отсняли, чтобы ознакомить с их планами, идеями, работой и так далее. Но мы немного соберем, чтобы был какой-то запас, потому что оказалось немного сложнее. А так, в общем-то, всем спасибо за внимание. Я очень, очень рад такому большому вниманию и оцениваю это как позитивную работу нас. И нас, мы еще пока не определились, нас парламентариев или революционеров, но я думаю, что мы, когда определимся, кто мы, тогда и начнем в правильном русле работать. Если наша задача все-таки построить государство в Европе, ну тогда придется с европейцами пободаться. Если мы хотим все-таки отжать у Лукашенко власть, то давайте будем революционерами. Всем желаю набраться сил и пытаться вот бороться, как и все наши революционеры, если можно назвать всех революционеров, чтобы никого не обидеть ни в коем случае. Постараюсь быть толерантным. Но в любом случае огромное спасибо за добрые слова. Спасибо огромное. Дзякуй вялікі, Артём, за гэты пазітыўны настрой, насамрэч за вашу працу. Я ведаю, як гэта ўсё нелёгка, не проста даецца, і што радуе больш за ўсё, гэта каментары пазітыўныя ад тых, хто даўно ўжо з'яўляецца гледачамі і тваіх уласных каналаў, і нашых калег, якія проста кажуць, што з прафесійнай кропкі гледжання насамрэч на другі ўзровень выйшла медыакаманда Коордынацыйнай рады. Дзякуй вялікі. У каго яшчэ ёсць нейкія каментары, заўвагі, пытанні, прапановы? Можа, хтосьці кагосьці хоча вызваць на дэбаты, нейкія такія цікавыя слуханні? Так, прапаноў на сёння няма. Апошні, можна сказаць, тыдзень лета. І я так разумею, што на сёння наш парадак дня ўжо вычарпаны, таму я ўсім дзякую за ініцыятыву, за вашыя паднятыя пытанні. Дзякую нашым прэзентатарам за вашыя прапановы. Таму на сёння наш парадак дня вычарпаны. Дзякуй і жыве Беларусь! Всім Жыве дякую. вечна. Побачення. Жыве вечна. Всего наилепшего. Жыве вечна. До побачення. До побачення.